У атмасферы галоўнага зімовага свята упрыгожванне абласнога цэнтра да сустрэчы Новага года ўжо пачалося. У цэнтральнай частцы горада і мікрараёнах у бліжэйшы час усталююць каркасы будучых навагодніх прыгажунь. Візітная картка горада – галоўная ёлка на цэнтральнай плошчы Леніна. Менавіта ёй гараджане заўсёды надаюць пільную увагу. Сёлета на гэтае месца вернецца сімвал Новага года, які быў усталяваны ў 2018, толькі з новым тэхнічным афармленнем. Усяго дарожна-эксплуатацыйнае прадпрыемства аформіць і апране ў зялёныя пухнатыя галінкі каля 9 ёлак. Не застануцца ў баку грамадскія аб'яднанні і прадпрыемствы. Ощущается предпраздничное настроение, ощущается даже атмосфера новогодняя, потому что заходишь в какой-то магазин и видишь то, что уже готовятся люди, уже на полках и на витринах разные новогодние украшения, то есть это все уже в предвкушении. Я живу в этом городе и восхищаюсь им. Красота вообще неописуемая, честно говорю. Конечно, это придает праздничное настроение, и всегда интересно, если что-то новое появляется. Не просто вот тусуются вот эти украшения с одного места, а потом их в другом видишь, а что-то новое. Самого главного атрибута, к сожалению, не хватает, сами понимаете, снега. Не дзіўна, што брастаўчане з нецярпеннем чакаюць зіму. Казачныя героі, зялёныя прыгажуні, незвычайна яркія ілюмінацыі. Сапраўды, чароўнымі будуць выглядаць і плошчы, вуліцы, паркі і будынкі. На набярэжнай Францыска Скарыны ўжо сёння ідзе поўным ходам мантаж 24-метровай галоўнай ёлкі Ленінскага раёна. Для яе ўстаноўкі патрабуецца спецыяльная тэхніка. В этом году работы начались немножко пораньше, потому что большой объем работы, ну и специфика своя. Значит, мы начали украшать с улицы Советской. Уже улица Советская практически на 100% украшена, сделана. Разделительная по улице Московской. Калі рабочыя працягнуць упрыгожваць Брэст у такім рэжыме, то зусім хутка можна будзе адпраўляцца ў цэнтр за святочным настроем. Предпочтение мы сейчас отдаем, наверное, искусственным елкам, потому что живые елки есть живые елки. Это требует и вырубка, и по форме искусственная елка, она, понимаете, она правильной формы имеет. А живая, она есть нюансы, она там неровная, тут неровная. У планах завяршыць работу па падрыхтоўцы горада да сустрэчы Новага года да 15 снежня. Юлія Селюк, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».